Бацька 4 дзяцей і дзед 11 унукаў Александр Астянка з Малоткавіча ўжо каторы дзень без гідлівасці і асцярогі п'е ваду з-пад крана ва ўласнай кухні. А яшчэ месяц таму пра ваду без старонніх прымешак даводзілася толькі марыць. Вырашыць шматгадовую праблему мясцовыя ўлады змаглі нарэшце сёлета пасля ўвядзення ў эксплуатацыю доўгачаканай станцыі абезжалезвання. Была все это как будто желтоватая. А сейчас скажу вообще, пока это что оно пошло, где-то сколько, 2 недели или 3 где-то такое, когда стали очищать воду без железа. Все нормально. В общем, вы довольны? Да, очень даже. Я уже хотел скважину свою бить, потому что вода была такая желтоватая, короче, сладкая. А так благодаря ЖКХ еще и сэкономить? Ну, хотя да, наверное, даже так. Карыстальнікаў мясцовага вадаправоду ў Малоткавічах налічваецца 1500. Новы аб'ект водаачысткі разлічаны і на гэту колькасць, і на тых, хто пажадае падключыцца да цэнтральнага водазабеспячэння ў перспектыве. Станция без железа начала строиться этим летом. Закончилось строительство 30 сентября 2019 года. Производительность этой станции 650 метров кубических в сутки. Сейчас это у нас закончилось, скажем, строительство первой очереди этой станции. В плане строительства второй очереди. В плане чего будет построена дополнительная водонапорная башня объемом воды 175 метров кубических. И будет еще до случая еще проложен дополнительный водопровод от существующей, скажем, водозабора до улицы Морозова протяженностью где-то приблизительно 875 метров. Акрамя Малоткавічаў чыстая вода прыйшла і да жыхароў Аснежыцаў. Сёння тут проживае каля 1500 человек. Содержание железа в исходной воде превышало в норму в 3 раза. Сейчас эта проблема снята, и данная вода соответствует всем нормативным показателям. Аснежыцкая станцыя абезжалезвання, як і ўсе астатнія аб'екты, пабудавана на грошы, выдаткаваныя з абласнога і рэспубліканскага бюджэтаў. Усяго ў раёне сёння налічваецца 13 такіх станцый. Яшчэ 5 плануецца ўвесці ў строй у наступным годзе. На нашем предприятии по подпрограмме «Чистая вода» в 2019 году было построено 4 станции обезжелезывания в агрогородках Молотковичи, Оснежицы, Новый Двор, Валище. На что было израсходовано 834 тысячи рублей бюджетных средств. У выніку рэалізацыі дзяржаўнай праграмы «Чыстая вода» праблему якасці пітной вады ў Пінскім раёне плануецца канчаткова вырашыць у наступныя 5 гадоў. Прыярытэт аграгарадкам і буйным вёскам. Ужо запланаваны фронт работ і на наступны год. Будаўніцтва і рэканструкцыя камунальных аб'ектаў водазабеспячэння найперш адбудзецца там, дзе назіраецца самы высокі ўзровень жалеза ў вадзе. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».